Спачатку іх было шмат, цяпер толькі некалькі. Паляўнічыя, якія ачышчаюць гэты свет ад бруду. Ведзьмакі — ідэальныя машыны для забойства. Сярод іх легенда — Белы воўк, чыё імя Геральт з Рывіі. Вось мы і сустрэліся, ведзьмак. Імператар? Яна вярнулася, Геральт, пасля столькіх гадоў. Ты перакананы, што гэта яна? Так, яна ў небяспецы. Відавочцы кажуць, што яе пераследуе дзікае паляванне. Ты павінен яе знайсці. А калі я яе знайду, што тады? Я ёй дам то, што ёй належыць. Белы воўк, нарэшце. Я прыйшоў за той, пра якую сказана ў прароцтве. Усякае твоё рашэнне прывядзе да гібелі. Любы выбар да вялікага злу.